нас паўсюль чырвоны і зялёны. У цяперашняй Беларусі, як некалі у СССР, мастацтва стала тыпавым. Аднолькавы мурал аднолькава урачыста адкрылі ў 15 гарадах краіны. Человек попадает в любой незнакомый город, но чувствует себя в нем как дома. До какой нелепости доходили наши предки. Они мучились над каждым архитектурным проектом. А теперь... Пакуль прыгонныя БРСМаўцы адкрывалі муралы, прыгонныя чыноўнікі і бюджэтнікі урачыста адкрывалі, што б не трапілася. Напрыклад, у горадні разлікова-даведачны цэнтр. А з гэткаю помпою мост праз роў. І на Гомельшчыне святкавалі заканчэнне капрамонту моста. А ў Мядзельскім раёне без чыноўнікаў, сцягоў і шароў не запрацавала б лінія вытворчасці сыру з плеснею. Грандыёзнае адкрыццё зладзілі чыноўнікі з Маларыты. Там пад акампанемент аркестру адкрылі лаўку. Сама Качанова, старшыня Савету Рэспублікі, перарэзала чырвоную стужку ў Бараўлянскім цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Ну а Лукашенко абяцае ўвесь свет здзівіць. Адкрыць у пачатку траўня міжнародны выставачны цэнтр у Менску. Вы уже не будете кричать, что мы там лапотники.